Пошук новых рынкаў і далучэнне малых вытворцаў да буйных фабрык. Лукашенко спрабуе знайсці рашэнне праблемаў птушкагадоўлі. Каб разабрацца, чаму гэтая галіна сельскай гаспадаркі застаецца ў крызісе, ён скіраваўся на птушкафабрыку ў Салігорскім раёне. Працяг тэмы ў наступным матэрыяле. Падчас рабочай паездкі на Салігоршчыну Лукашенко інспектуе птушыную вытворчасць. Нужны грамотныя, убежденные птицеводы. У Беларусі працуе 38 птушкагадоўчых арганізацыяў. Пры гэтым 75% вырабленага мяса птушкі прыпадае на 6 прадпрыемстваў. Лукашенко прапанаваў разгледзець пытанне іх рэарганізацыі шляхам далучэння дробных прадпрыемстваў да больш эфектыўных птушкафабрыкаў. Присоединить вот все мелкие птицефабрики к этим крупным птицефабрикам, это как раз способно только усугубить проблему, потому что они станут больше, соответственно, последствия какого-нибудь проникновения какого-нибудь вируса на эту птицефабрику, они станут страшнее. То есть вот в чем проблема. Там инновации, это все понятно, что конкуренции меньше, там качество продукции хуже, там вот эти куры анаболические, накачанные антибиотиками, это все понятно, это естественно. Леташняя статыстыка сведчыць, амаль 60% мяса птушкі, якое прадаецца ў Расію, выраблена ў Беларусі. Лукашенко адзначае патрэбныя новыя рынкі збыту і зніжэння залежнасці ад імпарту. Страна входит в топ-15 ведущих мировых экспортеров мяса птицы и яиц. Основные наши контрагенты – это Россия, Китай и страны Содружества независимых государств. Однако Россия обеспечивает себя мясом птицы и яйцом. Китай также показывает высокие темпы роста производства. Новые рынки. Вопрос новых рынков. Где они? Галоўная прычына імпарту ў Беларусі няма уласных самцоў перапёлак. Кожнай птушкафабрыцы даводзіцца завозіць прародзічаў з-за мяжы. Навуковыя распрацоўкі ў галіне развядзення айчынных парод птушкі пакуль не працуюць. Когда будет перепелка своя? Своя? Через 3,5 года. Так это быстро не делается. 5 лет отводится на получение собственного кросса. Падзеж таксама застаецца праблемаю. Летась загінула 22,5 мільёны птушак, а сёлета за 8 месяцаў амаль 15 мільёнаў. На фермах не заўсёды праводзіцца своечасовая вакцынацыя, парушаюцца ветэрынарныя правілы. Часткова гэта звязана з дэфіцытам кадраў. Куры пока еще не вымирают, в смысле они умирают, но поголовье само поголовье в целом, оно не сокращается. Но вот такими темпами у нас и курей будет меньше становиться. Главная проблема нашей птицеводческой отрасли, так же как и вообще всех других отраслей сельского хозяйства и в промышленности. Главная проблема – это гигантомания Лукашенко и его тяга к созданию мегапроекта. Летась Беларусь страціла доступ да кітайскага рынку птушкі у выніку ашуканскіх схемаў з рээкспартам чужой прадукцыі пад выглядам беларускай. Блізкія да Лукашэнкі бізнэсоўцы зарабілі, сцвярджаюць журналісты-расследавальнікі, а дзяржава згубіла каля 140 мільёнаў долараў на год. А пакуль беларускія чыноўнікі шукаюць новыя рынкі збыту, міністры замежных справаў Польшчы і Кітаю Радослаў Сікорскі і Уан Уі ухвалілі падпісанне пагаднення аб разблакаванні экспарту мяса птушкі з Польшчы ў Паднябесную. Ян Федарович, Павел Алейнікаў, Белсад. На лета сельскагаспадарчыя землі стануць недатыкальнымі для насельніцтва. Аднак застануцца даступнымі для будаўніцтва інвест-аб'ектаў, ухваленых Лукашэнкам. Заява прагучала ў дзень прыняцця парламентарамі праекту закону аб змяненні законаў у пытаннях рэгулявання зямельных адносінаў. Што змяняюць і ці на карысць людзям, высвятляла Юлія Цяльпук. Лукашенко загадаў расчышчаць, распахваць і размяркоўваць на участкі для насельніцтва неасвоеную зямлю ля вёсак. Адказным назначыў Александра Касінца з так званага усебеларускага народнага сходу. Иди в деревне же, намоленное место, иди строй. Нет, я хочу вылезть вот на поле здесь. Это исключено. Что в будущем году будет полный запрет на отчуждение земель сельскохозяйственного назначения. Такія надзелы не прадасі і не зменіш іхнага прызначэння пад будаўніцтва. Ініцыятар забароны пераконвае, што людзі будуць ахвоча набываць зямлю ў вясковай глыбінцы.
Прывабна было б, калі б пабудавалі нейкую інфраструктуру, стварылі умовы, каб туды было добра дабірацца і ўвогуле там можна было жыць. А заставіць людзей праз гэты адміністратыўны рэсурс, тым больш Косініц не валодае наўпроставай уладай у рэгіёнах, і гэта фактычна немагчыма. Сёння ў першым чытанні Палата прадстаўнікоў прыняла змены ў законапраект, які рэгулюе зямельныя адносіны. Сярод асноўных дэпутаты называюць изъятие земельных участков, которые происходят у лиц нуждающихся, они будут иметь право повторно эти земельные участки представляться. Легализация земельных участков с правом выплаты на 5 лет, что очень важно. То бок асобы, якія занялі зямлю без афармлення, могуць афіцыйна выкупіць яе ў дзяржавы паводле кадастравага кошту. Увага, па 3 рублі за сотку. Уразлівыя групы насельніцтва і шматдзетныя будуць мець прыярытэт у атрыманні зямлі. Цяпер не Менска, а аблвыканкамы змогуць вызначаць катэгорыі работнікаў для прадастаўлення ўчасткаў пад будаўніцтва без аукцыёну. А райвыканкамы пераймаюць паўнамоцтвы ў канфіскацыі зямельных участкаў на дзяржпатрэбы. Калі зараз павялічваецца роля старшыні райвыканкама, то тады павялічваецца магчымасць карупцыйных схемаў. Бо ён справаздачыцца не грамадству, не выбаршчыкам, а боссу. І калі кантроля з боку босса менш будзе, бо рашэнне прымае сам старшыня райвыканкаму, заўсёды будзе жаданне нейкае атрымаць, як кажуць, на лапу. Законапраект толькі пачаў свой шлях. Наперадзе разгляд дэпутатамі ў другім чытанні, потым Саветам Рэспублікі і Лукашэнкам. У сярэднім такі працэс займае каля 3 месяцаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Чарговыя бюджэтныя грошы трапілі ў кішэню сям'і Лукашэнкі. А дакладней, нявесткі Лукашэнкі Ганны, вядомай пад псеўданімам Сялук. Больш за 1 мільён еўра ёй выплаціў адзін з дзяржаўных тэлеканалаў. За што Ганна Сялук атрымала такую буйную сумму ў матэрыяле Насты Печаньковай? Непрафесійныя артысты на сцэне, вядуцца сын Олега Газманова і кампазіцыі расійскіх зэт-зорак. На тэлеканале РТР Беларусь стартавала музычнае караоке-шоу «Шум пятніцы». Праект рэпрэзентуецца як народны музычны конкурс, удзел у якім возьмуць пераважна беларусы рабочых прафесіяў. Пераможцам абяцаюць грашовы прыз, праўда, сумы не называюць. Вытворца забаўляльнай праграмы – музычная медыакампанія нявесткі Лукашэнкі Ганны Сялук. За продаж свайго прадукту холдынгу «Сталічнае тэлебачанне», які валодае ў тым ліку РТР Беларусь, жанчына атрымала больш за 1 мільён еўраў. В самом тендере не указан источник финансирования, но могу предположить, что, скорее всего, это, конечно же, были государственные деньги, которые ежегодно распределяются между 3 основными телеканалами, так как сам телеканал СТВ просто не в состоянии заработать самостоятельно 1 миллион евро для того, чтобы оплатить создание какого-то шоу. Вядома, што на цяперашні момант знялі мінімум 32 выпускі караоке-шоу. Пры гэтым кошт вытворчасці аднаго з іх складае 32 тысячи еўраў. Не опубликованы на госзакупках вообще никакой тендерной документации. Обычно вот весь этот перечень услуг, он прописывается в специальном приложении для ознакомления. Но это нужно, когда ты действительно проводишь аукцион, ты кого-то выбираешь, и ты должен как бы потенциальному поставщику обозначить фронт работ. Паводле эксперткі, гэта не першы раз, калі нявестка Лукашэнкі атрымлівае наўпроставыя дзяржаўныя замовы без правядзення тэндараў. Такім чынам, ейны холдынг арганізоўвае гарадскія святы, школьныя выпускныя і дзіцячыя івэнты. Калі датычныя да сям'і кіраўніка дзяржавы людзі атрымліваюць перамогі ў тэндерах і атрымліваюць магчымасць дорага прадаваць свой прадукт, то да такога ў любой краіне была бы увага і узважвалі бы з лупай бы глядзелі, ці ёсць тут парушэнне, ці няма. Музычная медыакампанія валодае паловай акцыю радыёстанцыю «Душевнае радіо» і «Супер ФМ», ды мае ўласны відэапрадакшн. Сярод ролікаў, знятых кампаніяй «Сялук», кліп да юбілею беларускага металургічнага заводу, камерцыйнае відэа для Белшыны, Белазу і Мазу. Апроч таго, медыахолдынг займаецца прамоцыяй сваіх артыстаў, сярод якіх трыа «Ружовае аружжа», Герман Титу, ды выканаўца песні «Ах, Александр» Александра Меліх.
Самым жа маштабным праектам нявесткі Лукашэнкі стаў марафон адзінства. Менавіта ейная кампанія паводле Белполу займалася арганізацыяй і курыраваннем усіх агітацыйных канцэртаў і акцыяў у падтрыманне Лукашэнкі. Колькі на гэтым зарабілася Лук, застаецца толькі здагадвацца. Наста Печанькова, Белсат.